Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Маім суразмоўцам будзе гісторык, навуковы супрацоўнік Інстытута еўрапейскай этналогіі Берлінскага універсітэта імя Гумбольдта, доктор Александр Фрыдман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, прывітанне. Ну что ж, я думаю, что ввогуле гісторыкі зараз тыя людзі, якія нам вельмі патрэбныя для каментароў таго, што адбываецца ў Беларусі, ну дакладней такую рабіць гістарычную респектыву, каб зразумець, што адбываецца ў нас у краіне. Але нагодай менавіта для цяперашняй нашай сустрэчы стала учорашні такі сюжэт на адным з дзяржаўных тэлеканалаў. Я зараз папрашу, каб яго запусцілі не цалкам, коротка, але з гэтых некалькі сказаў зразумела будзе, што адбываецца зараз у галавах дзяржаўных прапагандыстаў. Калі ласка. Смутно помню в детстве бабушкин рассказ. Немцы то ли в Германию, то ли внутри страны перевозили поездом людей и сказали всем купить проездные билеты. Если кто-то не купит, будет расстрелян. На одной из остановок пришел контроль. Билеты купили все, кроме одной женщины и ехавшей с ней внучки. Их вывели из поезда и на глазах у всех расстреляли прямо у откоса. Помню еще один случай, когда немцы пришли на русскую землю и дали команду крестьянам посадить помидоры. Мужики, усмехнувшись, сказали, что посадить посадим, но кушать не придется. Местные своруют. Немцы тоже улыбнулись и поставили две виселицы. Одну в начале поля, другую в конце. Ни один помидор с поля не пропал. К чему все эти повести? Мне случилось наблюдать, как государственная власть обеспечивала безопасность и порядок в суде Московского района города Минска. Все проходили досмотр, и только один, простите, острокопытный процедуру досмотра счел унизительной. Ну вось такая паралель паміж Беларусю пад акупацыяй і Беларусю сённяшняй і парадкам, які вось нам бы, я так разумею, пажадана тут наладзіць. Такі нямецкі парадак, дзе ўсе канкрэтна прытрымліваюцца пэўных законаў, нормаў, правілаў, а не то альбо расстрэл, альбо віселіца. Так вось да вас пытанне як да гісторыка, які вось менавіта гэты час акупацыі добра вывучаў. Скажыце, калі ласка, як жа ж працаваў гэты хвалёны нямецкі парадак на беларускай зямлі? І ці ўсё ж так было с усмешкамі і радасна? Ну, нямецкі парадак альбо нацысцкі парадак – гэта стратэгія вынішэння, стратэгія гвалту, стратэгія эксплуатацыі, стратэгія беззаконня, стратэгія рабавання. Вось менавіта такі парадак, калі гэта ўвогуле можна назваць нейкім парадкам, калі гэтае слово можна ўжываць у гэтым кантэксце. Менавіта гэта і было. Ці маюць гэтыя прапагандысты уяўленне пра тое, што на самой справе адбывалася ў Беларусі ў часы нацысцкай акупацыі, ці не, гэта іншае пытанне, але так ці інакш яны гэтую тэрміналогію выкарыстоўваюць, і гэта адлюстроўвае іх пэўныя мары, надзеі, пажаданні. Галоўнае, аднак, пытанне не да гэтых асобаў, гэта, напэўна, самае цікавае пытанне. Пытанне ў тым, ці робяць яны гэта, так бы мовіць, па ўласным жаданні, ці робяць яны гэта таму, што з адпаведных колаў беларускай улады ідуць такія пажаданні. Менавіта такая тэрміналогія ўжываецца, такія ідэі прасоўваюцца і гэтак далей. На гэтае пытанне вельмі цяжка адказаць, але ускосна адну рэч усё ж такі трэба адзначыць. Вось той кавалак, які вы прадэманстравалі, спадар Зміцер, гэта ж кавалак дзяржаўнага канала СТВ. Гэта не нейкая прыватная асоба
асоба, якая там з'явілася і вось нешта такое распавядае. Гэта дзяржаўны канал, гэта той канал, які Александр Лукашенко і не только Александр Лукашенко, Наталья Качанова і іншыя набліжаныя да Лукашенко людзі, якія гэтым каналам захапляюцца, ім гэты контент падабаецца, значыцца, як мінімум яны пагаджаюцца з тым, што вось там распаўсюджваецца. А ці гэта толькі ў галаве спадара Голікава, альбо таксама і іншых людзей, якія ўплываюць на палітыку гэтага канала, ну, гэта пытанне адкрытае. Але можна ўзгадаць 95-й год і інтэрв'ю Александра Лукашэнкі корэспандэнту нямецкай газеты Handelsblatt Маркусу Цынеру, дзе ён сярод іншага казаў: паверце, гісторыя Германіі – гэта злепак гісторыі ў нейкай ступені Беларусі на пэўных этапах, бо нямецкі парадак фармаваўся стагоддзямі. Пры Гітлеры гэта фармаванне дасягнула найвышэйшай кропкі. Гэта тое, што адпавядае нашаму разуменню прэзідэнцкай рэспублікі і ролі ў ёй прэзідэнта. Так вось, атрымліваецца, што ў прынцыпе мы зараз дайшлі да таго, што вот на пэўным гэтым вось этапе нам патрэбны такі парадак, які існаваў пры Гітлеры. І нават калі зараз не казаць пра тое, што тут адбывалася ў Беларусі падчас нямецка-фашысцкай акупацыі, то што было ў Нямецчыне, у Германіі, у якой вы зараз жывеце, працуеце, выкладаеце падчас таго, як там кіравалі нацысты? Ну, вядома, гэта найгоршы, самы жахлівы перыяд гісторыі Германіі. Напэўна, будзе не перабольшваннем сказаць, гэта, напэўна, самы жахлівы перыяд у сучаснай гісторыі Еўропы, і у сучаснай Германіі гэтая тэма, безумоўна, прысутнічае. Гэта гістарычныя творы выдаюцца, перадачы выходзяць і гэтак далей. Апрацоўка гэтага перыяду, яна ў Германіі не скончыцца, яна будзе працягвацца і далей. У той факт, што сёння існуе дэмакратычная, стабільная, напэўна, самая стабільная дэмакратыя ва ўсходнім свеце ў Нямецчыне, у Германіі, гэта звязана менавіта з адказам нямецкага грамадства на выклік нацысцкай дыктатуры, каб тое, што было ў Германіі перыяд з 33 па 45 год, не паўтарылася. Што ж тычыцца беларускіх прапагандыстаў і, напэўна, таксама беларускага кіраўніцтва, дык ва іх уяўленні сітуацыя ў Германіі пэўным чынам з 45-го года ўвогуле не змянілася. Калі ты чытаеш вось гэтыя прапагандысцкія рознага кшталту тэксты, якія з'яўляюцца, калі там узгадваецца Германія, дык тым амаль заўсёды ідзе адсыл менавіта да гэтага перыяда 33-го і 45-го гадоў. Гэтыя параўнанні абсалютна абсурдныя Ангелы Меркель з Адольфам Гітлерам і гэтак далей, ці тое, што там было параўнанне нямецкага амбасадара сёння ў Германіі з гаўляйтарам Кубы. Гэта абсалютны абсурд. Гэта не мае нічога супольнага з сучаснай Германіі. Гэта мае толькі супольнае з тымі уяўленнямі пра Германію, якія ёсць у беларускага кіраўніцтва. Што тычыцца вось гэтай цытаты 95-го года, сумна вядомай цытаты Лукашэнкі, дык я памятаю, што яшчэ тады ў 95-м годзе была вострая дыскусія, чаму ён гэта сказаў, ці на самой справе ён так лічыць, ці гэта яго вобраз Германіі, ён тады ў 95-м годзе просто паспрабаваў сказаць нешта добрае, што павінна было спадабацца нямецкаму журналісту, так бы мовіць, калі чалавек паходзіць з Германіі, то гэта абавязкова павінен быць нейкі прыхільнік Гітлера і гэтак далей. Але трэба ўсё ж таки адзначыць, калі так больш сур'ёзна глядзець на сучасную сітуацыю, тыя рэчы, якія сёння пасля жнівеньскіх падзеяў у Беларусі з'яўляюцца і ў афіцыйнай прапагандзе, і тое, што вядома выказванні беларускіх топ-чыноўнікаў, напрыклад, абсалютна жахлівыя словы Мікалая Карпянкова пра стварэнне лагероў для людзей, для непатрэбных, калі я не памыляюся на гэтую фармулёўку,
ужываў непатрэбных людзей. Гэта жахліва, бо гэта сапраўды самая сапраўдная рыторыка тых часоў, вось тых сумна вядомых нямецкіх часоў. Ці робяць гэтыя людзі гэта, так бы мовіць, ці разумеюць яны, што яны нам самой спробе, да якіх часоў яны звяртаюцца, ці гэта адбываецца больш ці менш інтуітыўна, ну, цяжка адказаць. Вось вы прыгадалі пра непатрэбных людзей, але наколькі я памятаю яшчэ са школы, калі вучылі гісторыю нацызма, таксама там вельмі любілі гэты выраз непатрэбныя людзі, і таму атрымліваецца вот досыць такія нават не сумныя, а такія жахлівыя паралелі. Жахлівыя, цалкам згодны. Ну, мне цяжка сказаць, як Мікалай Карпянкоў у школе вучыўся, што яго там засталося, а што не засталося, ці ён, калі ўжывае такія выразы, ці разумее ён, з якога гістарычнага кантэкста гэтыя выразы паходзяць, але так ці інакш, гэта, напэўна, тыя ідэі, якія ў вышэйшых колах беларускай улады прысутнічаюць. І калі паглядзець тое, што сёння ў Беларусі адбываецца, гэтыя судовыя працэсы, гвалт, я ўжо не кажуць ужо пра тое, што было ў жніўні, гэта сапраўды нагадвае пра самыя сумныя гістарычныя часы. Дарэчы, яшчэ ў жніўні, калі я размаўляў з маімі беларускімі сябрамі і калегамі, калі яны мне казалі, можа быць так, што калі-небудзь у Беларусі з'явяцца вось нейкія спецыяльныя установы кшталту лагероў для незадаволеных, для праціўнікаў рэжыма і гэтак далей. Калі я гэта чуў яшчэ ў жніўні, мне падавалася гэта нечым абсалютна фантастычным. Я шчыра казаў: хлопцы, вы перабольшваеце, гэта ўсё вельмі дрэнна, гэта жахліва тое, што адбываецца сёння на Беларусі, але ўсё ж такі мы ў Еўропе, у нас 21 стагоддзе, і так ці інакш Беларусь перажыла гэтую нацысцкую жахлівую акупацыю, гэты рэжым. Якія хлопцы, якія лагеры могуць быць сёння на Беларусі? Калі я гляджу на тое, як разгортваюцца падзеі, ну, я павінен вам, спадар Зміця, шчыра сказаць, сёння я асабіста ўжо не выключаю нічога. Вот ваше невыключэнне нічога тычыцца стварэння такіх лагероў, таму што, скажем, той же самы Сергей Чалы неяк у размове у нас сказаў, што мы прайшлі перыяд такіх лагероў. Зараз ужо канкрэтна такі перыяд, ну, ведаеце, как прыгадваецца словы старой сталага ўзросту габрэйкі, якая, распавядаўшы пра вайну, потым зрабіла такую выснову, сказала: калі чалавек кажа, што ён я цябе заб'ю, верьте яму, заб'е. І вот мы зараз у гэтых часах, калі кажуць, што заб'юць, то могуць да гэтага і дайсці. Дакладней, варта гэтага і чакаць. Так, это, бачите, мы закранули толькі тое, што знаходзіцца на паверхні. Вось такіх прапагандыстаў, кшталту Голікава, там, мукаводчыка можна ўзгадаць, іншых. Вось можна сказаць, вось яны пішуць, ці робяць нейкія ролікі, хто гэта чытае, хто гэта слухае. Але калі я рабіў свае даследаванні ў апошнім годзе, я вельмі уважліва сачыў, што адбываецца ў рознага кшталту чатах, суполках радыкальных прыхільнікаў Александра Лукашэнкі. Якія дыскурсы там пануюць, якая мова там выкарыстоўваецца, якія заклікі там назіраюцца, якая страшэнная нянавісць пануе там. І калі ты гэта чытаеш, то разумееш, што сапраўды пакуль гэта адбываецца вербальна, але гэта толькі пытанне часу, калі будзе зроблены наступны крок. І тое, што наступны крок можа быць зроблены, падзеі мінулага года, яны ж гэта прадэманстравалі.
узгадайце толькі забойства Романа Бандарэнкі. Вывучэнне гэтых чатаў прыхільнікаў Лукашэнкі, гэта яно стала падставай для напісання вашага артыкула для нямецкай газеты ТАСС пад загалоўкам «Антысеміты за Лукашэнку». Да, таксама гэта, бо я актыўна займаюся вывучэннем прапаганды ў таталітарным і аўтарытарным грамадстве. З аднаго боку цікавіць мяне зразумела і тыя наратывы, якія распаўсюджваюцца той жа прапагандай. Але вось калі мы возьмем гэты выпадак з Голікавым, не настолькі цікава тое, што прамаўляе гэты Голікаў, бо гэта зусім адыёзны персанаж, які як персанаж, як персона аніякай цікавасці не выклікае. Вельмі прадказальны. У прынцыпе, мы зможам з вами зрабіць такое нешта кшталту пары, калі у вас будзе жаданне. Я вам могу прадказаць, што гэты чалавек у будучыні будзе распавядаць, бо гэтыя наратывы прапагандысцкія, яны вельмі прадказальныя. Вельмі іх прачытаць вельмі лёгка. І гэта не асабліва цікава, дарэчы. Куды больш цікава сачыць за тым, як гэтая прапаганда сапраўды працуе. Тое, што адбываецца пад уплывам гэтай прапаганды ў галовах радыкальных прыхільнікаў Александра Лукашэнкі. І тут трэба сказаць, што гэтая прапаганда, яна сапраўды спрацоўвае. Я чытаў і размаўляў з людзьмі, якія мысляць дакладна так, як гэта робіць дзяржаўная прапаганда. Для пэўнай часткі насельніцтва гэта спрацоўвае. І ўжо іншае пытанне, вельмі важнае пытанне, і пра гэта патрэбна гаварыць, што могуць рабіць гэтыя людзі пад уплывам гэтай прапаганды. Калі людзі такое чуюць, тут могуць быць вельмі непрадказальныя рэчы. Я маю на ўвазе гвалт і гэтак далей. Ну так, ёсць некалькі момантаў. Я зараз просто хацеў працытаваць словы пісьменніка Змітра Дзядзенкі. Ён піша ў сябе на старонцы ў Фейсбуку пра тое, што звяртае ўвагі, па-першае, што блогер Голікаў з ягонай апалогіяй нацысцкіх расстрэлаў і шыбеніц проста не мог не з'явіцца ў дзяржаўнай медыяпрасторы. Усё заканамерна. Паўгода дзяржпрапаганда паказвала пратэстуноў нейкімі недачалавекамі, паўгода да нас ставіліся як да быдла. Але далей, самае, што я хацеў бы звярнуць увагу, заўважае Зміцер, найбольш здзекуюцца з тых, хто гаворыць на мове аўтахтоннага насельніцтва. Найбольш пераследуюць за мінімальны намёк на нацыянальную сімволіку. Што гэта? У вас ёсць тлумачэнне? Па-першае, тут же ёсць цікавы гістарычны ракурс. Лукашенко і яго атачэнне, яны пасля 95-го году, яны ж былі ўпэўнены, што ўсё нацыянальны сцяг, мова і гэтак далей, што гэта паспяхова пераможана, што бел-чырвона-белы сцяг цяпер успрымаецца як фашысцкі сцяг, напэўна, так яны лічылі, і што гэта ніколі не вернецца. І таму мне падаецца, калі Лукашенко і яго атачэнне, яны ў жніўні пабачылі гэтай трыумфальнае вяртанне бел-чырвона-белага сцяга, і калі ўжо фактычна цалкам зразумела, што у постлукашэнкаўскай Беларусі, калі яна будзе дэмакратычнай, гэты сцяг будзе дзяржаўным, тут іншых варыянтаў быць не можа, і беларускай мове будзе надавацца зусім іншая ўвага. Беларусі ж назіраецца нацыянальнае абуджэнне. Калі я бачу людзей, якія самі пераходзяць на беларускую мову, якія жадаюць размаўляць на беларускай мове, а ніякага прымуса
бо для іх беларуская мова таксама з'яўляецца значным сімвалам гэтага пратэста, а таксама таким, ну як бы гэта мовіць, таким маркерам адрознівання. Бо калі ты размаўляеш на беларускай мове, ужо адно і тое, што ты размаўляеш, выкарыстоўваеш беларускую мову, гэта такі сімвал таго, што ты супрацьстаіш рэжыму Лукашэнкі. Вось гэтая барацьба супраць сімвалаў, яна нясе вось такі радыкальны характар. Мне падаецца, Лукашенко, яго атачэнне разумеюць, яны там 25 больш гадоў рабілі прапаганду, вялі барацьбу з мовай, культурай, сцягам, і вось гэта ўсё нечакана вярнулася, і гэта сімвалы, якія карыстаюцца цяпер павагай у беларускай, асабліва ў беларускай моладзі. Гэта сімвалы беларускай будучыні. І тое, што гэта выклікае просто такую пачварную нянавісць з дзяржаўнага боку, гэта мяне асабіста не здзіўляе. Да вас пытанне як да гісторыка, які вельмі добра ведае вось гэты часы акупацыі, вывучаеце вот сітуацыю там Халакоста і гэтак далей. Але калі мы закранули тэму бел-чырвона-белага сцяга, дзяржаўная прапаганда не супакойваецца паўтараць, што у часы Другой сусветнай вайны под бел-чырвона-белым сцягам хадзілі калабаранты, і не просто хадзілі, а расстрэльвалі, знішчалі мірнае беларускае насельніцтва. Мне іншыя гісторыкі даказвалі, што няма ніводнага гістарычнага факта і прыклада, каб под бел-чырвона-белым сцягам менавіта вот расстрэльвалі там ці нейкім іншым чынам знішчалі мірнае насельніцтва. Вы, як чалавек старонні, можете сказаць, вы валодаеце таким фактам? Можа, супраць, я не ведаю, можа, беларус под бел-чырвона-белым сцягам і ў часы вайны там і не знішчаў беларусаў, а можа, ён да яўрэяў дрэнна ставіўся, там, можа быць, вынішчылі якую-нибудь яўрэйскую вёску, ці яшчэ. Вот маеце такія факты, скажыце. Ну, конкретных таких фактаў, я адкажу на ваше пытанне наступным чынам. Мне асабіста такія канкрэтныя факты невядомы, але я не займаўся настолькі інтэнсіўна злачынствамі, якія рабілі беларускія калабарацыяністы. Гэта ніколі не было сур'ёзнай тэмай майго даследавання. Гэтым, напрыклад, займаўся мой ізраільскі калега Леонид Рейн, які, дарэчы, яго праца пра беларускую калабарацыю, яна і выйшла на беларускай мове, таму яна вядома, але прапагандысты да яе ніколі не звяртаюцца, бо тыя наратывы, тыя прыклады, якія яны прыводзяць, яны ў гэтым даследаванні не знойдуць. Так што гэта так. Але калі нават гіпатэтычна мы возьмем, што нешта такое пад бел-чырвона-белым сцягам і рабілася. Так, ну ён выкарыстоўваўся, таксама, ну, вядомы факт, калабарацыяністы яго выкарыстоўвалі. І што? Гісторыя гэтага сцяга, яе ж нельга лічыць, гэта ж не толькі гісторыя вайны, гэта доўгая гісторыя, розныя этапы беларускай гісторыі. Таму гэта і ўсе дыскусіі наконт бел-чырвона-белага сцяга, як сцяга калабарантаў і гэтак далей, гэта нішто іншае, як інструменталізацыя. Калі прапаганда будзе працаваць у гэтым накірунку, а яны будуць працаваць у гэтым накірунку, інакш яны не можуць, хутка мы дойдзем до таго, і, напэўна, гэта будзе, так бы мовіць, наступны крок развіцця гэтай прапаганды, што ўсе злачынствы, якія адбываліся на Беларусі ў часы вайны, гэта злачынствы беларускіх калабарацыяністаў, якія рабіліся пад бел-чырвона-белым сцягам. Вось калі яны да гэтага дойдуць, абавязкова дойдуць, то гэта, зразумела, лухта. У нейкай ступені яны ўжо да гэтага дайшлі. Я ж бачыў, што, напрыклад, яны пішуць пра тое, што яўрэі у мінскага гета знішчаліся беларусамі пад бел-чырвона-белым сцягам. Ну, гэта же... З гісторыяй гэта не мае нічога супольнага. Гэта хлусня і гэта прапаганда. Цікава, вот мне ўсё ж такі такі паварот. Колькі гадоў
нам прапаганда даводзіла, што ну ледзь не вся гісторыя Беларусі пачынаецца вось і абмяжоўваецца гісторыяй змагання з нямецка-фашысцкай акупацыяй. Ну вот нібыта вот там і не было нічога такога. Ну яшчэ там Францыск Скарына дзесьці там прабягаў, вот что-то там піцерскі. Але вот асноўнае было гэта айчынная вайна, як мы тут супраціўляліся акупантам, партызаны, лінія Сталіна, да рускіх едзем, расказваем, як мы гнілі ў адных акопах і гэтак далей. А зараз нам расказваюць пра нямецкі парадак, пра тое, што вот не ўсё дрэннае звязана з Адольфам Гітлерам і гэтак далей. Як это ввогуле паварачваецца ў мазгах? Як это можна сумясціць адначасова лінію Сталіна і нямецкі парадак з шыбеніцамі і расстрэламі безбілетнікаў? Ну, вы, калі вы так разважаеце, вы сыходзіце з таго, што гэтым займаюцца людзі гэтай прапаганды, якія разважаюць рацыянальна, у якіх у галаве ёсць нейкая канцэпцыя. Мне падаецца, калі там сочыш за дзяржаўнай прапагандай, у іх канцэпцыі няма. Яны некія ідэі з'яўляюцца, яны іх выкарыстоўваюць. Праз нейкі час з'яўляюцца новыя ідэі, супрацьлеглыя. Так бы мовіць, калі ў чалавека няма нейкіх пэўных сур'ёзных гістарычных ведаў, няма нейкага малюнка ў галаве таго, што адбывалася, адбываецца тое самае. Таму у тым жа выпадку з Голікавым вы можете пабачыць такую шизофрэнічную, цалкам шизофрэнічную рэч. З аднаго боку ён будзе усваляць нямецкі парадак і казаць, што гэта добра, гэта прыклад, так і трэба рабіць, а наступны момант ён будзе галасіць пра тое, што Беларусь гэта партызанская краіна і што тыя ж самыя немцы вынішчалі беларускае насельніцтва. У гэтых людзей няма нейкай пэўнай канцэпцыі, у іх вельмі такія размытыя рэчы ў галаве, і таму гэта выкарыстоўваецца. Там няма такога канкрэтнага выпрацаванага наратыва. Яны рэагуюць досыць сітуатыўна. Але ўсё ж такі, калі як взяць гісторыю, узгадаць, калі толькі прыйшоў да ўлады гэты Адольф Гітлер, з якім не толькі дрэннае ўсё звязанае, цытата, і потым да чаго гэта ўсё прывяло, гэта мы ўсё ведаем. І зараз перанесці на Беларусь сённяшнюю. Вот мы чуем такія заявы, мы тут чуем пра лагеры для востракапытных, пра непатрэбных людзей. І вот думаеш, ну дакладней не думаеш, а вот ваша папярэджанне, да чаго гэта можа прывесці, вот як гэта можа далей развівацца? Ці мы навучаныя ўжо людзі гісторыі і развіццю такому, ну, няма месца? Ну, можна спадзявацца толькі на тое, што месца гэтаму няма, але рэальнасць выглядае іншым чынам. Усё тое, я хочу яшчэ раз падкрэсліць, усё тое, пра што гавораць гэтыя людзі, сёння, мне падаецца, гэта можа стаць рэальнасцю. Калі дазволіце, я вам прывяду адзін прыклад, які я таксама ўзгадваю ў сваім артыкуле ў газеце ТАЦ. Гэта выпадак з ізраільцянінам Александром Фруманам, які быў у Беларусі ў жніўні, прыехаў у Беларусь як турыст і пасля жнівеньскі, пасля выбараў быў арыштаваны, прайшоў праз Жодзіна, прайшоў праз катаванні, праз біццё, зведаў антысемітызм і іншыя жахлівыя рэчы. Асабліва пагрозы, збіццё, ну, гэта вельмі такая балючая гісторыя. Калі мы з ім размаўлялі, ён адразу, аналізуючы сітуацыю ў Беларусі, сказаў наступнае. У Беларусі сёння назіраецца тое, што можна назваць сапраўдным фашызмам. Ну, Фруман не гісторык, і
і гэта яго фармулёўка, гэта яго вельмі эмацыйная адзнака, але калі мы будзем разглядаць усе тыя працэсы, якія назіраюцца, тыя пагрозы, той гвалт, тая прапаганда і гэтак далей, я яшчэ раз магу падкрэсліць, гэта нагадвае самыя сумныя часы еўрапейскай гісторыі. Калі фашысцкі рэжым стаў рэчаіснасцю у Італіі, калі нацызм стаў рэчаіснасцю у Нямецчыне, дык хто можа даць гарантыю, што нечага вось такога зусім жахлівага не адбудзецца і ў Беларусі. Я маю надзею, што гэтага не адбудзецца. Я не хачу нават гаварыць пра тое, што не тое, што не хачу, не хочацца верыць у тое, што гэта магчыма. Гэта такі эмацыянальны падыход, а калі я гэта ўсё ж такі разглядаю больш рацыянальна, я павінен сказаць, гэта можа адбыцца. Таму мой заклік будзе вельмі просты. Разглядайце гэта ўсё не як нейкія пагрозы нейкіх фрыкаў. Гэта ўсё трэба разглядаць досыць сур'ёзна і ставіцца да гэтага таксама трэба сур'ёзна. І, дарэчы, не толькі беларускай грамадскасці, але і еўрапейскай. Беларусь – гэта еўрапейская краіна, і тое, што сёння адбываецца у Беларусі, напрамую тычыцца і ўсёй Еўропы. Ну, вось, дарэчы, а ў Еўропе гэта ўсё разумеюць, ну, прынамсі, хаця б на ўзроўні экспертнай, навуковай супольнасці. Пачынаюць разумець. Нейкі час быў, асабліва, калі я гляджу на Германію, нейкі час было такое вельмі супярэчлівае стаўленне, калі пайшлі вось гэтыя аналогіі з жахлівымі гістарычнымі эпохамі, было такое стаўленне, у Беларусі перабольшваюць. Гэта ўсё дрэнна тое, што адбываецца ў Беларусі, але ўсё ж такі не так дрэнна. Потым быў Карпянкоў з ягонымі заявамі, потым былі прысуды, абсалютна жахлівыя прысуды, як той жа прысуд у Жлобіне супраць Дмітрыя Гопты, які быў асуджаны, нягледзячы на сваё захворванне і гэтак далей. Калі вось гэтая хваля пайшла, і вось тая ж антысеміцкая прапаганда, якая таксама назіраецца ў пэўнай ступені, калі гэтая хваля пайшла, мне падаецца, што сёння і ў Еўропе ўсё больш і больш пачынаюць разумець тое, што сапраўды адбываецца на Беларусі. У мяне ёсць надзея, што будуць пісаць пра гэта яшчэ больш, бо гэта тая сітуацыя, у якой нельга маўчаць, што будуць пісаць яшчэ больш будуць звяртацца да гэтых падзеяў, і можа гэта паспрыяе таму, што вось гэтыя жахлівыя сцэнарыі не рэалізуюцца. Я прыгадваю яшчэ адну прапагандысцкую тэзу пра тое, што мы ў свой час атрымалі прывіўку, прышчэпку ад фашызма, і тут у нас больш ніколі фашызм не пройдзе. Ну так вот, калі глядзець на гэтыя сюжэты, слухаць выказванні, то атрымліваецца, вот тыя, хто прапаноўвае ставіць шыбеніцы, расстрэльваць і ствараць лагеры для непатрэбных людзей, гэта не яны фашысты. Гэта фашысты тыя, хто выходзіць пад бел-чырвона-белым сцягам на акцыі і здымае абутак, становячыся на лаўкі. Вось гэта яны фашысты, якія патрабуюць сумленных выбараў. І я зараз да чаго гэта кажу? А вот вы сказалі пра тое, што грамадства павінна разумець вось гэтую рызыку. Што грамадства можа зрабіць? Калі б я ведаў адказ на гэтае пытанне, што можа рабіць грамадства. Па-першае, нельга гэта замочваць. Людзям у Беларусі яны павінны тую рэчаіснасць, тую жахлівую рэчаіснасць, якая ёсць, сапраўды ацэньваць так, як гэта ёсць. Нельга казаць, нельга сябе нешта казаць, што вось гэта не адбудзецца, бо гэта не можа быць. Не, сапраўды, пра гэта трэба размаўляць, гэта трэба разумець, якая можа быць будучыня
у Беларусі. Можа стацца так, што тыя жахлівыя часы, якія сёння назіраюцца, гэта яшчэ будзе вельмі добра у адрозненне ад таго, што можа быць. Таму цалкам слушна гаварыць пра гэтую тэму, размаўляць, насельніцтву тлумачыць гэтыя гістарычныя паралелі, гэтыя гістарычныя аналогіі. Гэтая тэма павінна прысутнічаць у публічным дыскурсе. Калі мы пра гэтую тэму не будзем забывацца, калі мы будзем пра гэтую тэму разважаць, тады шансы на тое, што да гэтага не дойдзе, яны будуць трохі больш. Дзякуй вялікі. Вось такая парада ад гісторыка, навуковага супрацоўніка Інстытута еўрапейскай этналогіі Берлінскага універсітэта доктара Александра Фрыдмана. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Дзякуй за запрашэнне. Зміцер Лукашук працаваў для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.